Да. А почему? Почему его ловили? У імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. О Езу найміласэрнейшы, Твая дабрыня бясконцая, а скарбы ласкі невычарпальныя. Бязмежна давяраю міласэрнасці Тваёй, якая панад усе Твае справы. Аддаюся Табе цалкам і безагаворачна, каб такім чынам жыць, імкнучыся да хрысціянскай дасканаласці. Горача жадаю пашыраць Тваю міласэрнасць праз выкананне спраў міласэрнасці як для душы, так і для цела. Асабліва клапоцячыся пра навяртанне грэшнікаў, несучы суцяшэнне тым, каму патрэбна дапамога, хворым і засмучаным. О Езу, ахоўвай мяне як сваю ўласнасць і сваю хвалу. І хоць часам я дрыжу ад страху, усведамляючы сваю слабасць, але ў той жа час бязмежна веру ў Тваю міласэрнасць. Няхай жа ўсе людзі своечасова пазнаюць бясконцую глыбіню Тваёй міласэрнасці, даверацца ёй і праслаўляюць яе навекі. Амэн. Езу міласэрны, прысутны сярод нас, дзякуем за ўсе атрыманыя ласкі і перапрашаем за грахі нашы. Просім Цябе за душы ў чыстцы церпячыя і за канаючых. У цішыні даверым нашыя просьбы, усе сабраныя на гэтым набажэнстве. Асаблівым чынам у гэтым новым годзе просім Твайго Божага благаслаўлення для нас, для нашых сем'яў, для нашай бацькаўшчыны, нашага народа. Просім у інтэнцыі нашай парафіі, у інтэнцыі будовы, у інтэнцыі ўсіх дабрадзеяў і ахвярадаўцаў нашай парафіі. Просім у інтэнцыі абароны ўсіх людзей ад заразы, за ўсіх хворых, за лекараў, за памерлых. Просім у інтэнцыі новых святых пакліканняў да службы святарскай і законнай. Божа, выслухай усе нашыя малітвы, якія носім у нашых сэрцах. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Веру ў Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрасенне цела, жыццё вечнае. Амэн. Ойча спрадвечны, даруй Табе цела і кроў, душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго, Пана нашага, Езуса Хрыста, каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб адпусціць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, Змілуйся над намі і над усім. усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, Змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, Змілуйся над намі і над усім светам. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраем Табе. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраем Табе. О кроў і вада, якая выплыла з найсвяцейшага сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас. Давяраем Табе. Езу, Давяраем Табе. Езу, Давяраем Табе. Езу, Давяраем Табе. Святая сястра Фаўстына, Маліся за нас. благаслаўлёны ксёндз Міхал Сапоцька, Маліся за нас. святы Ян Павел II, Маліся за нас. святы Арханёле Міхале. Маліся за нас. Малітва святога айца Паўла VI аб супакоі ў дзень малітваў на Сусветны дзень міру. Пане наш Божа, дзеля сваёй ласкавасці Ты стварыў людзей, каб яны былі саўдзельнікамі Тваёй хвалы. Благаслаўляем Цябе і дзякуем Табе. Ты паслаў нам Езуса, Твайго ўмілаванага Сына, і ўчыніў Яго ў пасхальнай таямніцы крыніцай усялякага збаўлення і спакою, повяззю ўсялякага братэрства. Дзякуем Табе за жаданні, намаганні і чыны, якія Твой Дух спакою абудзіў у наш час, каб замяніць нянавісць любоўю, недавер зразуменнем, абыякавасць салідарнасцю. Яшчэ больш адкрый наш розум і нашы сэрцы на патрэбу ўсіх нашых братоў, каб мы штораз больш станавіліся будаўнікамі спакою. Памятай, Ойча міласэрнасці, пра ўсіх, хто працуе, церпіць і памірае, намагаючыся надаць свету больш братні характар. Няхай Тваё валадарства справядлівасці, спакою і любові з'яднае людзей кожнай расы і мовы, а зямля няхай напоўніцца Тваёю хвалою. Амэн. Святы Божа, Святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажару, голаду, вайны, заразы, барані нас, Божа, ад раптоўнай неспадзяванай смерці, сцеражы нас, Божа. Мы грэшныя, Цябе, Бога, просім, выслухай нас, Божа. Таямніцу сакрамэнта Уславляй шчыра ўсім, траціць старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святое прынясе. Богу вечнаму ў Тройцы праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, Даўцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Пане Божа, мы з верай вызнаннем. Вызнаём, што Езус Хрыстус, які нарадзіўся дзеля нас з Дзевы Марыі і быў замучаны на крыжы, прысутнічае ў Найсвяцейшым Сакраменце. Дазволь нам чэрпаць з гэтай Божай крыніцы плады вечнага збаўлення праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Будзь заўсёды. Пахвалёны ўсімі намі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт, будзь заўсёды пахвалёны, усімі намі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт, будзь заўсёды пахвалёны, усімі намі праслаўлёны, Найсвяцейшы Сакрамэнт, наш нябесны тэстамэнт. На пачатак нумар 110. О Творца, Дух Святы, прыйдзі і верны люд наведай свой, дар ласкі дай для нашых сэрц, што моцнай створаны Тваёй. Ты Суцяшыцель нам усім, і Найсвяцейшы Бога, Ты намашчэнне нашых душ, жыццё, любоў, агнёвы жар. Ты спасылаеш сем дароў, бо моц Табе Айцец Бог даў. Ты абяцаны Богам нам, каб слова нас узбагачаў. Ты ўлій святло ў думкі нам, сэрцы любоўю напаўняй, магутнай моцай незямной, Ты нашым целам сілу дай, ад сіл варожых і ліхіх, дай нам спакою кожны час, хай у дарозе за Табой адпрэчым зло, што зводзіць нас. Бога Айца дай нам спазнаць, дай, каб і Сын спазнаны стаў, Цябе адзіны подых двух, каб кожны з верай праслаўляў. Хай. Заучыць хвала Айцу і Збаўцу Сыну, што ўваскрос, і Духу Тройцы Прасвятой, хай спеў імкнецца да нябёс. Амэн. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Ласка Пана нашага Езуса Хрыста і любоў Бога Айца і еднасць Духа Святога няхай будуць з усімі вамі. І з Духам Тваім. Ну што ж тут на пачатак сказаць? З Новым годам усіх, з новым шчасцем, як то гаворыцца. І менавіта прыходзім па гэтае шчасце, бо прыходзім да Езуса Хрыста. Сёння ў касцёле урачыстасць Святой Багародзіцы Марыі. Просім заступніцтва Найсвяцейшай Багародзіцы, каб мы па яе прыкладу сапраўды былі верныя Богу у кожную хвіліну нашага жыцця. І нават ужо на пачатак, калі ўжо праспявалі гэты гімн, ужо адпуст узыскалі, бо за адмаўленне гэтага гімна можна атрымаць адпуст. Просім, каб і далей Бог адорваў нас сваімі дарамі. А святую мшу ахвярую за святой памяці Феліцыю, Баляслава, Эдмунда і Дануту, просячы для іх валадарства нябеснага. Каб годна ўдзельнічаць у гэтай святой імшы, перапросім Бога за ўсе нашыя грахі. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вышынях Богу, А на зямлі супакой, людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе, дзякуем Табе дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару нябесны, Божа Ойча ўсемагутны, Пане Сыне Адзінародны, Езу Хрысце, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне нашае, які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі, бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысце. З Духам Святым у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Божа, Ты праз дзявочае мацярынства Найсвяцейшай Панны Марыі адарыў людзей ласкай вечнага збаўлення. Дай, просім, каб мы спазналі заступніцтва той, праз якую прынялі Твайго Сына, крыніцу жыцця вечнага, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Першае чытанне. Чытанне кнігі Лічбаў. Прамовіў Пан да Майсея, кажучы: «Скажы Аарону і сынам ягоным: так благаслаўляйце сыноў Ізраэля, кажучы: Няхай благаслаўляе цябе Пан і аберагае цябе. Няхай Пан распраменіць сваё аблічча над табою і адорыць цябе ласкай. Няхай Пан скіруе на цябе свой погляд і адорыць цябе мірам. І буду заклікаць імя Маё над сынамі Ізраэля, і я благаслаўлю іх». Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Няхай Бог змілуецца над намі. Няхай Бог змілуецца над намі. Няхай Бог змілуецца над намі і нас благаславіць. Няхай засяе аблічча Яго над намі, каб на зямлі мы спазнавалі Ягоную дарогу, між усімі народамі Яго збаўленне. Няхай Бог змілуецца над намі. Няхай весяляцца і радуюцца ўсе плямёны, бо Ты судзіш народы паводле праўды і плямёнамі на зямлі кіруеш. Няхай Бог змілуецца над намі. Няхай славяць Цябе народы, Божа, няхай славяць Цябе народы ўсе, няхай Бог нас благаслаўляе, няхай баяцца Яго ўсе межы зямлі. Няхай Бог змілуецца над намі. Другое чытанне. Чытанне паслання святога апостала Паўла да Галатаў. Браты, калі надышла паўната часу, паслаў Бог Сына Свайго, народжанага ад жанчыны, падпарадкаванага закону, каб адкупіць тых, хто падлягаў закону, каб мы атрымалі ўсынаўленне. А паколькі вы сыны, Бог паслаў у вашыя сэрцы Духа Святога Свайго, які ўсклікае: «Абба, Ойча!» Таму ты ўжо не раб, а сын, а калі сын, то і спадкаемца Божы. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Алелуя, алелуя, алелуя. Алелуя, алелуя, алелуя. Шмат разоў прамаўляў калісьці Бог да айцоў нашых праз прарокаў, у гэтыя апошнія дні прамовіў да нас праз Сына. Алелуя, алелуя, алелуя. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Лукі. Хвала Табе, Пане. У той час пайшлі пастухі. Спяшаючыся, і знайшлі Марыю і Юзафа, і немаўля, якое ляжала ў яслях. А калі ўбачылі, расказалі тое, што было абвешчана ім пра гэтае дзіцятка. І ўсе, хто чуў, дзівіліся таму, што расказвалі ім пастухі. А Марыя захоўвала ўсе гэтыя словы, разважаючы ў сэрцы сваім. І вярнуліся пастухі, праслаўляючы і хвалячы Бога за ўсё, што чулі і бачылі, так, як ім было сказана. І калі мінула 8 дзён, каб абрэзаць дзіця, далі яму імя Езус, якое было названа анёлам перад яго зачаццем ва ўлонні. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Гледзячы на сённяшняе Слова Божае, так і гледзячы на прыклад пастушкоў, якія сёння спяшаюцца, каб убачыць тое, што ім аб'явіў анёл, то трошку мы на іх падобныя. Бо сапраўды, столькі было радасці, столькі было святкавання, і каб яшчэ гэта святкаванне стала поўнае, мы прыходзім менавіта да Езуса Хрыста. І так гэта ўсё прыгожа ўкладваецца, бо сёння заканчваецца актава Божага нараджэння. Актава — гэта значыць, праз 8 дзён мы святкавалі гэтае асаблівую падзею ў гісторыі збаўлення. І сёння прыходзім, каб таксама кожны дзень нашага жыцця, які нас чакае у гэтым годзе, праз усё наше жыццё, папросту прысвяціць Пану Богу. І добра, што мы выбралі добрую тактыку ў нашым жыцці. Так калісьці, памятаю, так трошку трэба ж пра ўсё было даведацца. І трошку, помню, пра шахматы пачыталася. І там ёсць у шахматах такі адна важная рэч на пачатку, якая называецца дэбют. Чылі выкананне такіх асаблівых крокаў першымі паводле такіх формул, каб лягчэй папросту можна было перамагчы, каб таксама добра зрабіць такую абарону для найважнейшага, для караля, і каб як найхутчэй дайсці да перамогі. Шмат гэтых дэбютаў ёсць, нават, помню, хацеў вывучыць, але можа, лянота трошку не пазволіла гэтага ўчыніць. Але гэта падобнае таксама у нашай тактыцы жыцця духоўнага. Бо мы пачынаем гэты новы год ад вельмі важнага кроку, ад Пана Бога. Мы прыходзім да Яго, бо ведаем, што без Яго шмат нічога не зробім у нашым жыцці. Мы прыходзім да Яго, каб папрасіць аб благаслаўленні. Мы прыходзім, каб спазнаць гэтую Божую ласку. І сапраўды мы гэта спазнаем, бо прыйшлі да Езуса, як калісьці гэтыя пастушкі. І так, гледзячы на гэтых пастушкоў, таксама задумаўся аб адной справе, бо яны, напэўна, як пачулі анёлы, трошку здзівіліся, потом з радасцю ляцелі, каб паглядзець, якое ж там дзіцятка. Але я думаю, што як яны прыбеглі да гэтага дзіцятка, то была вялікая цішына. Бо Езус, напэўна, спаў, і трэба гэтым пастушкам было так трошку радасць гэтую трошку так прыпусціць і напоўніцца гэтай цішынёю, гэтым спакоем. І менавіта гэтая хвіліна таксама, калі мы ўдзельнічаем у святой імшы, хай менавіта будзе перапоўнена менавіта гэтай цішыной, гэтым спакоем. Бо нават аб гэтым добра пераканаўся, звоню сваіх бацькоў з Новым годам паздравіць і не магу зразумець, якісьці нават голас не падобны. Я думаю, што ж яны там такое робяць? Аказалася, яны племянніцу спаць палажылі і баяцца цяпер аказацца. І менавіта сапраўды, каб Езус добра ў наше жыццё прыйшоў, мусіць быць гэтая такая асаблівая хвіліна цішыні. Цішыні, у якой мы можам пачуць голас Езуса Хрыста, які добра пакіруе нашым жыццём. І сёння шукаем вельмі шмат, атрымоўваем вельмі шмат пажаданняў, атрымоўваем вельмі шмат добрых слоў. Нават мне хтосьці прыслаў такую, ну, нават задумаўся, такую прыгожы абразік, на яком было написано, чаго мне жадаюць. 12 месяцаў здароўя, 53 нядзелі шчасця, 8760 часоў цярплівасці і вытрываласці. 525 600 мінут супакою і 31 мільён 536 тысяч секунд любові. Я так падумаў: ну добра, усё гэта прыгожа гучыць, але без Божага благаслаўлення гэта нічога не атрымаецца. Божае благаслаўленне, аб якім вельмі прыгожа сёння гаворыць першае чытанне, калі Бог гаворыць Аарону, каб сказаў менавіта да сваіх сыноў гэтыя словы. І гэтыя словы сапраўды найлепшыя такія пажаданні, якія мы можам пачуць ад Пана Бога. Няхай благаслаўляе цябе Пан і аберагае цябе. Няхай Пан распраменіць сваё аблічча над табою і адорыць цябе ласкай. Няхай Пан скіруе на цябе свой погляд і адорыць цябе мірам. Наколькі ёсць вялікае гэтае Божае благаслаўленне. Божае благаслаўленне, якое дапамагае нам крочыць да святасці, якое дапамагае нам, не гледзячы на цяжкасці, але крочыць паводле волі Божай, якая ёсць у нашым жыцці. І сапраўды, хай гэтае благаслаўленне, якога нам сёння жадае Бог, яно сыдзе на нашае жыццё. І калі яно сыдзе, то, напэўна, і будзе гэтае і шчасце, і цярплівасць, і вытрываласць, супакой, любоў і таксама здароўе. Поэтому хай кожны з нас шчыра папросіць аб гэтым сёння у Езуса. Пане Божа, сохрани. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. Да Бога, які праз свайго Сына, народжанага з Марыі, стаў адным з нас, узнясём праз заступніцтва Багародзіцы супольныя малітвы і просьбы. Молімся за пастараў Касцёла, каб даручаныя ім заданні выконвалі з вераю і ахвярнасцю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за наш народ, каб заступніцтва Божай Маці ахоўвала нас ад усяго злога і ўмацоўвала ў жыцці згодна з Евангеллем. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх маці, каб іх ахвярную працу заўсёды цанілі і паважалі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх дзяцей, каб яны былі паслухмянымі сваім бацькам і ўзрасталі ў веры. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, для каго Новы год пачаўся са смутку і цярпення, каб яны атрымалі палёгку і суцяшэнне. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут сабраных, каб у нашых сем'ях панавала еднасць і згода. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашу бацькаўшчыну і наш народ, просячы супакою, згоды і жыцця ў сапраўднай братняй любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ў інтэнцыі абароны ўсіх людзей ад заразы, за ўсіх хворых, асаблівым чынам з нашай парафіі, за ўсіх лекараў і за памерлых. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашых блізкіх памерлых, асаблівым чынам за святой памяці Феліцыю, Барыслава, Эдмунда і Дануту, просячы для іх радасці жыцця вечнага. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Дзякуем Табе, Пане, за надзею, якую нам дае заступніцтва Святой Багародзіцы Марыі. Навучы нас браць прыклад з яе ў нашым штодзённым жыцці. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Зямля і неба, зямля і неба радасна спяваюць. Анёлы свету дзіва абвяшчаюць. Хрыстос радзіўся, Бог аб'явіўся, анёлы славяць, цудна спяваюць, пастушкі іграюць, Бог вітаюць, у дзіцяці Бога знаюць. Сёння ў Бэтлеем дзіўная навіна. Прачыста Панна нарадзіла Сына. Хрыстос радзіўся, Бог аб'явіўся, анёлы славяць, цудна спяваюць, пастушкі іграюць, Бога вітаюць, у дзіцяці Бога знаюць. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Міласэрны Божа, Ты крыніца і здзяйсненне ўсіх добрых спраў. Ва ўрачыстасць Божай Маці дзякуем Табе за пачатак нашага збаўлення і просім, каб мы з радасцю дачакаліся Яго плёну. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім мы да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збаўленна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, і каб мы аддавалі Табе належную хвалу, благаслаўлялі Цябе і праслаўлялі, адзначаючы ўрачыстасць Найсвяцейшай Багародзіцы Марыі, якая праз дзеянне Духа Святога зачала Твайго адзінароднага Сына і, захоўваючы хвалу дзявоцтва, дала свету спрадвечнае святло Езуса Хрыста, нашага Пана. Праз Яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашы галасы далучыліся да іх, разам з імі ўсклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, Неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснай моцай Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім Касцёлам у найсвяцейшы дзень, калі благаслаўлёная Марыя у непарушаным дзявоцтве нарадзіла свету Збаўцу, праз яго пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ўнебаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўленым. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго святым, сталі адным целам і адным Духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, са святым Арханёлам Міхалам і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові Касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам і з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам, Табою адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Сын Божы стаўся чалавекам, каб мы маглі стаць дзецьмі Божымі. Таму поўныя ўдзячнасці асмельваемся казаць: Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Жадану Хрысту нам на свет прыходзіць, ноччу ясных яні на зямлю сыходзіць. Цешацца ўсе анёлы, да нябёсных спеў вясёлы, зоры. Cristis Deum. Пастушкам анёлы абвясцілі чутку: Віфлеем бяжыце, да стаенкі хутка. Нарадзіўся там Збавіцель усяго свету, Адкупіцель. Глорыя, Глорыя, Глорыя in excelsis Deo. Віфлеем сілы і пасланцы неба, Выясняй скажыце, што рабіць нам трэба, бо мы ўсе не радуем і ад страху паўнеем. Глорыя, Глорыя, Глорыя in excelsis Deo. Бо мы ўсе не разумеем і адно ад страху млеем. Глорыя, Глорыя, Глорыя in excelsis Deo. Віфлеем ідзіце, бо там дзіва дзіўна, у жолабе спавіты, Божы Сын адзіны. Пакланіцеся, як Богу, Ён пашле вам дапамогу. Глорыя, Глорыя, Глорыя in excelsis Deo. Пакланіцеся, як Богу, Ён пашле вам дапамогу. Глорыя, Глорыя, Глорыя in excelsis Deo. Молімся. Божа, ва ўрачыстасць Панны Марыі, Маці Сына Твайго і Маці Касцёла, мы з радасцю прынялі Найсвяцейшы Сакрамэнт. Дай, просім, каб Ён дапамог нам дасягнуць жыцця вечнага праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Дарагія парафіяне, сённяшняя святая імша ў 19 гадзін у гэту урачыстасць. Яшчэ кароценькая аб'ява: хто не ведаў, сёння мяса есці можна, бо ведаю, напэўна, усе посцілі, чакалі, што ксёндз скажа, так што сёння урачыстасць. І ў імені ксяндза пробашча і нашага ордэна хацеў бы скласці найлепшыя пажаданні на гэты год, каб сапраўды Бог благаславіў нам у кожны дзень нашага жыцця, каб Езус Хрыстус, які пасяліўся, ёсць увесь час у нашых сэрцах, напаўняў наша жыццё супакоем, радасцю, шчасцем, а перадусім любоўю. І каб я, кожны з вас, атрымаўшы Божае благаслаўленне, таксама быў гэтым благаслаўленнем для іншых асобаў. Так што дзяліцеся благаслаўленнем, бо яно вельмі важнае для кожнага з вас. І, канешне, Новы год можа усяляк быць, але гэты асаблівы год для нашага ордэна, бо гэты год абходзім мы стагоддзе заснавання нашага ордэна. І поэтому такая простенькая просьба: памаліцеся часамі за нас з ксяндзом Янам. Будзе вельмі добра і за ўвесь наш ордэн. А таксама, каб і Бог паслаў новых ксяндзоў з нашай парафіі, могуць і сёстры законныя таксама быць, каб яшчэ наш ордэн быў большым і каб таксама былі святыя пакліканні. На гэты увесь год, на кожную хвіліну нашага жыцця прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Пахіліце галовы на благаслаўленне. Бог, крыніца і пачатак усялякага благаслаўлення, няхай шчодра адорыць вас сваёй ласкаю і на працягу ўсяго года захавае вас у добрым здароўі душы і цела. Амэн. Няхай Бог захавае непарушнасць вашай веры, дасць упэўненасць у надзеі і вернасць у любові, якая дапаможа вытрымаць ва ўсіх выпрабаваннях. Няхай Бог захавае ў супакоі ваша жыццё і справы, цяпер і заўсёды выслухоўвае вашыя малітвы і шчасліва прывядзе вас да жыцця вечнага. Благаслаўленне ўсемагутнага Бога, Айца і Сына і Духа Святога, няхай сыдзе на вас і застанецца назаўсёды. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронай супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог. А ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Як прыбеглі пастухі ў Бэтлеем, заспявалі песню, што і мы пяем. Слава на вышынях, слава на вышынях і спакой на зямлі. Слава на вышынях, слава на вышынях і спакой на зямлі. І з пакорай кланяліся ўсе яму, аддалі пашану Богу нашаму. Слава на вышынях, слава на вышынях і спакой на зямлі. Слава на вышынях, слава на вышынях і спакой на зямлі. Абвясціў анёл святы аб цудах там, невядомых на зямлі раней людзям. Слава на вышынях, слава на вышынях і спакой на зямлі. Слава на вышынях, слава на вышынях.